Вітаю вас, дарагія сябры. Сёння, як заўсёды, у гэты час і ў гэты дзень мы сваёй камандай такой дружнай за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева, Ольга Груша, здымае нас на відэакамеру, знаёмім вас з нашымі гасцямі. Сёння гость нашай праграмы «Дыялогі пра культуру» Мікола Валянцінович Трус. Мікола Валянцінович Трус, кандыдат філалагічных навук, намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Полымя». Перад тым, як весці нашу гаворку, я хачу больш падрабязна пазнаёміць вас з біяграфіяй майго суразмоўцы. Я хачу сказаць, што заўсёды мне вельмі цікава гаварыць з тымі людзьмі, якія прыходзяць да нас у студыю, бо яны уяўляюць сябе дзеячаў культуры, цікавых даследчыкаў, пісьменнікаў і гэтак далей. І Мікола Валянцінович, прашу прабачэння, Мікола Валянцінович таксама вельмі цікавы чалавек, хоць ён не першы раз у нас у студыі. Я думаю, што многа цікавага і новага мы сёння пачуем. Нарадзіўся Мікола Трус 21 снежня 1969 года ў вёсцы Ісаевічы Слонімскага раёна Гродзенскай вобласці, скончыў Беларускі дзяржаўны універсітэт, аспірантуру пры кафедры замежнай літаратуры, прайшоў перападрыхтоўку па англійскай мове ў Мінскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце, стажыраваўся ва універсітэце Коменскага ў Славакіі ў Браціславе. Працаваў у БДУ, быў дырэктарам музея Максіма Богдановича, вось тады мы пазнаёміліся з Міколам Валянціновичам. З 2017 года намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Полымя», дактарант Інстытута літаратуразнаўства імя Янкі Купалы Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Вось, дарэчы, тэма ягонай будучай доктарскай беларуская літаратура ў міжкультурным дыялогу. Таму мы шмат, напэўна, пагаворым якраз пра сувязі беларускай літаратуры, вядомасць беларускай літаратуры ў свеце. А я хачу сказаць, што Мікола Валянцінович, складальнік, навуковы рэдактар энцыклапедыі Максім Богданович, аўтар манаграфіі Янка Купала ў Славакіі, іншых многіх вучэбных дапаможнікаў, і хрэстаматы. Карацей кажучы, на творчым шляху Мікола Валянціновича Труса вельмі многа цікавых работ. І яшчэ адна такая дэталь. Я хачу сказаць, што ў пачатку 90-х гадоў ён быў вакалістам і музыкантам фальклорнага гурта «Ліцвіны», браў удзел у запісах альбомаў. І як толькі што мы гаварылі, яшчэ не зусім кінуў гэту сваю канцэртную дзейнасць. Нават недавно з Натальяй Мантыліцкай запісалі песні, так? Так, гадоў уже трохі прайшло, але такі запіс быў. Раз-пораз вяртаюся да гэтай практыкі, хоць гэта не мая прафесія, хоббі, так скажам. І песня заўжды з намі. Так што культура тут прысутнічае ў шмат якіх іпастасях. Мы гаварылі ўжо пра Максіма Богдановича, мы гаварылі пра тую працу, энцыклапедыю, пра тыя артыкулы, пра Янку Купалу мы таксама гаварылі пра Янка Купала ў Славакіі. А я хачу звярнуцца спачатку да, скажам, даследаванняў біяграфій і адкрыццё творчасці нашых пісьменнікаў. Барыс Мікуліч, ён не Мікола Трус яго адкрыў, тым не менш шмат цікавага Мікола Валянцінович знайшоў у біяграфіі, у творчасці Барыса Мікуліча. Ёсць такое, і гэтыя знаходкі былі і нечаканыя, і разам з тым, як сістэмная праца, яны добра ляглі ў тое рэчышча даследчыцкае, якое распрацаванае ўжо. Мікуліч, і калі ўжо ўзгадалі Максіма Богдановича, то маё зацікаўленне да гэтага пісьменніка ішло ад Богдановича, таму што ён напісаў вельмі цікавы твор, аповесць, прысвечаную паэту, пры тым
асаблівая каштоўнасць гэтага твора, бо ён пабудаваны на ўспамінах Змітрака Бядулі, які непасрэдна ведаў, жыў у адным доме з Максімам Богдановичам. Таму Мікуліч і пісьменнік адна са знакавых постацей беларускай літаратуры 20-30-х гадоў. Вот тое, што мне давялося, ці лепш сказаць, меў гонар адкрываць яго повесть невядомую «Зялёны луг», а напісана яна ў першыя пасляваенныя гады. Гэта было адкрыццём і вельмі цікавы лёс гэтага твора, таму што ён быў апублікаваны, але на рускай мове і значна пазней. А з беларускім арыгіналам чытач пазнаёміцца не мог. Дык вось я падняў архівы ў Акадэміі навук, а былі там рэдакцыі розныя гэтага твора, праўкі, што ўвайшло, што не ўвайшло. І я ацаніў яшчэ Барыса Мікуліча як важнае звяно ў літаратурным жыцці от першых пасляваенных гадоў. Таму што тое, што было ў 30-е гады, мы ведаем. Вайна, што які след пакінула, мы гэта таксама ведаем. Але быў яшчэ той час, калі нашыя народныя Іван Шамякін, Іван Мелеш, Васіль Быкаў яшчэ недаўна памянялі шынялі на цывільнае адзенне і яшчэ толькі убіраліся ў пісьменніцкую сілу. Так вот, Барыс Мікуліч, ён запоўніў вось гэты прамежак. Таму, дзякуючы яго творчасці і вось гэтаму твору «Зялёны луг», вот, бесперапыннасць літаратурнага жыцця, літаратурнай класікі была забяспечана. Такім чынам, увогуле, гэты твор вярнуўся, скажам, у арыгінале у літаратурны працэс? Безумоўна, і паказаў, што перад намі арыгінальны творца, сталы, прафесійны, таму што ў яго тэксце, і гэта адчуваецца адразу ўсё выверана. Як Гюстаў Флабер у свой час, ён раіў пісьменнікам, што для таго, каб тэкст прадумаць кожную фразу, кожны абзац, над чым ён вельмі моцна працаваў і дэталёва, і пастаянна вяртаўся да напісанага. От яго дэвіз быў пазбавіць фразу нават налёту белаватага тлушчу, пакінуць толькі мускулы. От гэтая устаноўка, яна адчуваецца і ў Барыса Мікуліча. Ну што ж, нагадаю нашим радыёслухачам, што сёння ў гасцях у нас Мікола Трус, кандыдат філалагічных навук, намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Полымя», за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева, за відэакамерай Вольга Груша. І мы працягваем гэтую гаворку пра постаці, пра знаходкі ў галіне беларускага літаратуразнаўства. Ну і яшчэ адна такая цікавая постаць, вельмі цікавая постаць, Владзімір Жылка. Жылка сапраўды вельмі удзячны матэрыял, і тое, што ён удзячны, стала відавочным не толькі для мяне, але і для чытачоў, для шырокага кола даследчыкаў, літаратуразнаўцаў. Найперш таму, што з гэтай тэмай працаваў Владзімір Калеснік. І гэта сёння класіка літаратуразнаўства. Ён працаваў дзесяцігоддзямі, вёў перапіску з тымі, хто ведаў асабіста паэта Владзіміра Жылку. Яго лісты ішлі ў Браціславу да Людмілы Краскоўскай, яны ішлі ў Расію ў месца высылкі Владзіміра Жылкі. І ён дзесяцігоддзя за дзесяцігоддзям да кожнай юбілейнай даты ён выдаваў новы зборнічак паэзіі Владзіміра Жылкі са сваёй прадмовай. І мы сапраўды змаглі ацаніць, наколькі гэта вельмі цікавая постаць, і сёння яна ўжо неад'емная ад гісторыі беларускай літаратуры. Ну і зноў жа ідзеш за класікам літаратуразнаўства, ёсць арыенцір, бачыш культуру даследчыцкай працы, як можна працаваць, але ўдалося і прыўнесці нешта сваё, зрабіць новыя знаходкі, пераклады, допустим, пераклад верша Агатангела Крымскага «Зімою». Агатангел Крымскі цікавая постаць, як пісьменнік, як навукоўца. Ён, дарэчы, быў адным з заснавальнікаў Акадэміі навук Украіны. Это і пачынальнік усходазнаўства, арыенталістыкі не толькі ў маштабах Украіны, але Савецкага Саюза, яшчэ раней Расійскай імперыі. І вось такія, апублікаваў пераклад апавядання Іржы Волькера «Слушка», пераклад зрабіў Владзімір Жылка. І то яшчэ нават на ўзроўні знаходак ёсць што яшчэ надрукаваць, прадставіць шырокай публіцы і асэнсаваць.
наколькі Жылка быў не толькі неад'емны ад беларускага літаратурнага жыцця, але ён быў на лініі перасячэння з літаратурай украінскай, з літаратурай чэшскай, славацкай, рускай, пры тым, што ён вучыўся некалькі гадоў у Карлавым універсітэце ў Празе. 1923-26 год не скончыў гэты універсітэт. Ну, у Жылкі было нешта такое леонардаўскае, ну, гучна сказана там з Леонарда да Вінчы, але ён шмат што пачынаў, але не ўсё завяршаў у сваім жыцці, у тым ліку, што тычыцца і адукацыі. У 26 годзе ён як рэдактар часопіса беларускага, што выдаваўся ў Чэхаславакіі, прыехаў у Мінск у кастрычніку 26 года на акадэмічную канферэнцыю па рэформе беларускага правапісу. Выступаў з вітальным словам, у секцыях быў задзейнічаны і застаўся тут у Мінску. Так што вось гэтая постаць Уладзімір Жылка той чалавек, які лучыць розныя лёсы, лучыць розныя літаратуры, а вот Уладзімір Калеснік яшчэ і дэманструе нам, што значыць культура даследчыцкай працы, сістэмнай, якая расцягваецца на дзесяцігоддзі, але аўтар, ну, вот у дадзеным выпадку даследчык, ён быў верны гэтай тэме. Ну што ж, гэта вельмі цікава. Я думаю, нагадаю толькі, што сённяшні госць Мікола Валянцінович Трус, кандыдат філалагічных навук, намеснік галоўнага рэдактара часопіса «Полымя». І Мікола Валянцінович, скажыце, калі ласка, вот мы зараз гаворым пра такія цікавыя тэмы, і вось усё ж такі для нашых слухачоў, якія, можа быць, не ведаюць тонкасці ўсіх работы літаратуразнаўцы, вы растлумачце, як вот увогуле літаратуразнаўца шукае матэрыялы, знаходзіць матэрыялы, чаму яны былі да гэтага часу невядомыя. Ну і папутна яшчэ такое пытанне, я ведаю, што вы ведаеце славянскія мовы, вось, і стажыраваліся у лінгвістычным універсітэце па англійскай мове. Ці патрэбна даследчыку добра ведаць замежныя мовы? Вельмі патрэбна і неабходна, таму што калі ты займаешься вот этой тэмай міжкультурнага дыялогу ці палілогу, то і дакументы, тэксты на розных мовах. І ў цябе, па сутнасці, вельмі рэдка здараецца, каб ты гэтыя тэксты, копіі там пакінуў сабе, перазняў, вось яны перад табой, і ты іх чытаеш, ацэньваеш і разумееш, патрэбныя яны табе ці не, якое яны маюць значэнне. Вось калі гэтага навыку няма, то міма цябе пройдзе шмат вельмі цікавых тэм. Ну а навык працы з архівамі, ёсць архівісты па прафесіі чыстай вады, вот якія збіраюць, захоўваюць, апісваюць. Літаратуразнаўчы падыход у гэтым плане адрозніваецца. Для нас вот некія веды гістарычныя, яны фонавыя. Але калі гэты фон не напрацаваны, яго трэба зноў жа напрацоўваць. Ось ёсць такі выраз, ну ён трошкі такі ўжо штамп, што даследчык у гэтай тэме ішоў па цаліку. Ужываў я яго гэты выраз, но але потым зразумеў, што значыць там па цаліку. Ну, калі ты яго не распрацаваў, гэты цалік, чаргі за табой няма, распрацоўвай. І таму вот то, што зараз называюць міждысцыплінарнымі даследаваннямі, трэба быць і гісторыкам, і архівістам, і ўласна літаратуразнаўцам, каб ува ўсім гэтым разбірацца, ацаніць, ну і прадставіць шырокай публіцы. А як яно з гадамі? Тое, што вы падрабязна, дзякую вам, і прадставілі факты маёй біяграфіі і працу ў літаратурным музеі Максіма Богдановича, а яна розная. Адна справа, што ты выходзіш да наведвальнікаў, а я туды не дырэктарам прыйшоў, я прыйшоў малодшым навуковым супрацоўнікам. Таму адна справа ты экскурсію праводзіш, другая справа ты працуеш з фондавымі матэрыяламі, ты шукаеш, вядзеш перапіску, спрабуеш знайсці нешта новае, тое, што абыдзена ўвага, звязаная жыццём з творчасцю Максіма Богдановича. Вось гэты навык літаратуразнаўства навобмацак, ён якраз сфарміраваўся мяне ў гэты час. І гэта вельмі важна, таму што ну як, рэцэптаў, як кажуць, даваць рэцэпты неўдзячная справа, але ў літаратуразнаўстве можна рэалізоўваць сябе па-рознаму. Вот тая ніша, якая бачылася для мяне незанятай, это вот працаваць з дакументамі і паказваць вот важкасць
гэтых дакументаў, а яны толькі ўзбагачаюць нашае бачанне літаратурнага працэсу. І таму ты можаш узяць гэтыя архіўныя справы, папкі, і калі ты некампетэнтны ў гэтай тэме, то ўсё цікавае пройдзе міма. Там жа няма такога, што ахтун, увага, там і чырвоным алоўкам клічнікам, гэта знаходка, гэта не апублікавана. Так не можа быць. Вот я у свой час, таксама вопыт музейнай працы, і калі працаваў у Беларускім дзяржаўным універсітэце на філалагічным факультэце, то мяне папрасілі стварыць музей, кафедру беларускай філалогіі. Вот я заняўся архівамі, станаўлення БДУ, філфака, літаратуразнаўства, мовазнаўства. Вот, і шмат цікавых дакументаў знайшоў, якія я прапусціў бы, каб не меў вопыту. Вот просто бачыш паперка ў архівах, там, по-моему, 23 ці 24 год. Запрашаюць па-беларуску, штамп вуглавы на некалькіх мовах, руская, беларуская, польская, яўрэйская, на беларускай мове запрашаюць на прыродазнаўчую канферэнцыю. Вот. І такая прыпіска. Просьба з сабой узяць падушку і пасцельныя прылады. Вось так навука так існавала. Вот так. Ну, я прапусціў бы гэта. Ну, але ў гэтым выпадку я учапіўся за гэты дакументик такі побытавы, звычайны, каб ён вот заіскрыўся, заіграў на экспазіцыі, паказаць, як яно это было. Вот ці вот прыхапіў А падушку і пасцельныя прылады, это што, некалькі дзён праходзіла? Потому што беднасць, не было дзе размяшаць, дзе засяляць, і вот таму бярыце з сабой усё, што трэба, на чым спаць. Ну, як, час пасля Першай сусветнай вайны, разрухі, і Беларускі дзяржаўны універсітэт не меў там такіх памяшканняў, гасцініц і ўсё астатняе. Бедна жылі. Бедна. Ну, вось вы гаварылі пра тое, што шукаць матэрыялы і пра Максіма Богдановича, і пра Янку Купалу, і, канешне, перайдзем да вашай сённяшняй такой тэмы пра беларускую літаратуру ў Злучаных Штатах Амерыкі. Гэта ваша найноўшыя даследаванні. Наколькі я ведаю, у недаўнім нумары Поламя былі надрукаваныя матэрыялы. Гэта значыць, Мікола Валянцінович, што ёсць яшчэ белыя плямы у жыцці і біяграфіі тых пісьменнікаў, пра якіх мы ведаем, у школе вывучалі, артыкулаў шмат чыталі, але ёсць яшчэ нешта невядомае. І я сам быў здзіўлены, і таму тут белая пляма. Пляма это нешта такое, там невялічкае, а тут такія лакуны, што нават і не падумаў бы, што аказваецца столькі матэрыялу. А гаворка пра тэму беларуская літаратура ў ЗША пачатку 20 стагоддзя. Это наш ніўскі перыяд, калі тыя аўтары, якіх сёння мы лічым класікамі, і яны такія ёсць, на той час былі тымі аўтарамі, якія спрабуюць сябе ў творчасці, якія маюць за сабой першыя кнігі, але літаратура пішацца, але яшчэ не пішацца гісторыя беларускай літаратуры ў той час. І таму яшчэ невядома, хто стане класікам, хто не стане класікам. Но мы ведаем, што пра беларускую літаратуру у той нашаніўскі перыяд, здавалася б, што маглі ведаць пра беларускую літаратуру дзе за мяжой? Ну ладно, нашыя народы суседзі, пісалі трохі. А як аказалася, нас ведалі за акіянам і ведалі лепш, чым народы суседзі ў Еўропе. Вот у свой час я знайшоў брашуру Максіма Богдановича «Угорская Русь», апублікаваную ў Скрэнтане, штат Пенсільванія, у перакладзе на украінскую мову. Прытым украінская мова такой аўстра-венгерская, тая украінская мова, таму што там і пераклалі. І тады я пачуваў сябе Калумбам. Знайшлі? Дзе знайшлі? Знайшоў у каталогах Нацыянальнай бібліятэкі Украіны імя Вярнацкага. Потым ужо і дапамаглі са сканам гэтай кнігі. Іншая справа, што на ёй не было ніякіх памет, чыстая кніжачка, гэта было шкада, таму што лёс ніяк не прасочыш. Але Максім Богданович, і думаеш, каб Максім Богданович ведаў, бо ці ведаў невядома, што яго надрукавалі ў Злучаных Штатах Амерыкі, як гэта магло б яго падтрымаць і падтрымаць беларускую літаратуру. І для мяне ўжо і пасля энцыклапедыі, а энцыклапедыя ўжо адбылася, гэты факт туды не патрапіў, але я ўжо адчуў, што у Богдановича знаўстве я нешта зрабіў. А як аказалася, потым пайшоў матэрыял,
за 1909-16 гады і творы Янкі Купалы, Янкі Лучыны, Максіма Богдановича, Вацлава Ластоўскага, Алаізы Пашкевіч, цёткі, Янкі Лучыны, Гальяша Леўчыка, Александра Цвікевіча. Паэзія, проза, публіцыстыка былі прадстаўлены ў арыгінале на беларускай мове і ў перакладзе на ўкраінскую мову ў Злучаных Штатах Амерыкі. Як яны туды трапілі? Украінская працоўная эміграцыя выхадцаў з Аўстра-Венгрыі. Яны перабіраліся туды вельмі актыўна з канца 19 стагоддзя. Украінцы або русіны, у іх было і цяпер яшчэ застаецца пытанне, праблема нацыянальнай самаідэнтыфікацыі. Ехалі туды не ад лепшага жыцця. Карпаты, хораша, прырода ворнай зямлі мала. Ехалі туды на заробкі. Зразумела, там шчасце асабліва вялікае іх не чакала, таму што працавалі цяжка на шахтах, мала каму ўдавалася прабіцца пры сваім жыцці. Было ўжо спадзяванне толькі на дзяцей, на ўнукаў, але яны вялі сваё культурнае жыццё, якое было з аднаго боку скіраванае, каб захаваць прывезеныя з сабой традыцыі, рэлігійныя, кніжныя, з другога боку неяк арганічна ўпісацца ў новыя рэаліі, бо яны туды не на пабыўку прыехалі, а ўжо і збіраліся там жыць. Яны і выдавалі газеты, часопісы. Дарэчы, да 1918-го ўжо украінскай перыёдыкі выходзіла 17 найменняў у Злучаных Штатах Амерыкі. Я вывучыў адну газету, і там пайшоў матэрыял. Вывучыў календары украінскія ці русінскія, якія выдаваліся. І яны, дарэчы, вельмі падобныя з календарамі нашай Нівы. І ў структураванні, і нават афармленні. Стыль мадэрн, у віньетках это ўсім. І яны друкавалі творы мастацкай літаратуры у перыёдыка газет, але яны былі вельмі патрабавальныя. Яны друкавалі толькі класікаў. Украінцаў, амерыканская літаратура, еўрапейская літаратура, сцверджаных аўтараў. І тут у гэтых, як кажуць, іканастас літаратурны патрапляюць беларускія аўтары і арганічна сябе там пачуваюць. Вы ведаеце, канешне, гэта цікава, бо вы сказалі, што гэта працоўныя эмігранты, это людзі, якія ехалі працаваць на фізічную працу, і яны цікавіліся літаратурай і не толькі цікавіліся, але сцвярджалі нейкім чынам. А і чаму былі публікацыі, я ацаніў, чаму так падрабязна распісвалі свае літаратуразнаўчыя пошукі мае папярэднікі. І Владзімір Калеснік названы, і сёння там у форме Адам Мальдзіс і Геннадзь Кісялёў, як падрабязна апісвалі, таму што публікуеш Богданович у Злучаных Штатах Амерыкі. Сёння это выглядае цалкам натуральна. А чаму не? Конечно ж, Богдановича друкаваць, а каго там іншага. І неабходнасць таго, як вяліся пошукі, якія былі там удзячныя некія свае маршруты, там высвятлення, як сёння прынята, крос-культурных камунікацый, хто рупіўся пра тое, каб беларускіх аўтараў ведалі ў Злучаных Штатах Амерыкі, як да гэтага падключаліся тыя людзі, якія сімпатызавалі беларусам у Львове, Аўстра-Венгрыя, у Кіеве, Расійская імперыя. Як гэтыя кантакты былі, а яны былі, і высвятляліся рэальныя людзі, якія гэтым займаліся, там і Дмітро Дарашенко, і Антон Латоцкі. Яны не заўсёды падпісвалі свае допісы. І пераклады, толькі адзін быў падпісаны крыптанімам А.Л. І я толькі праз 2 публікацыі з пэўнасцю пачаў сцвярджаць, што гэта Антон Латоцкі, які жыў у Львове, а ўжо там яго брат у Злучаныя Штаты Амерыкі пераехаў. Бярэш тыя творы, паэзія, проза, яны нават пры жыцці аўтараў яшчэ ў нашаніўскі перыяд публікаваліся некалькі разоў. Наша Ніва спачатку, дапусцім, потым календар нашай Нівы, потым які-небудзь зборнік, і заўсёды былі нейкія свае карэктывы. Відаць, аўтары нешта правілі і рэдактары правілі, але гэта дае магчымасць высветліць, з якім выданнем мелі справу украінскія перакладчыкі. А паказвае, што яны працавалі і ведалі і нашу Ніву, і календары нашай Нівы,
Вось як бы Ну, вось, можа быць, такое дылетантскае пытанне у такой навуковай гаворцы вашай. Скажыце, а вось ці ведаў, напрыклад, Янка Купала пра публікацыі яго твораў у Амерыцы? Канешне, Максім Богданович рана пайшоў жыцця, Купала вось да 42-го года быў жывы, здаровы, дзякуй Богу. І ці ведаў ён, што ў Амерыцы ёсць творы надрукаваныя вось ягоныя? Ну такіх звестак няма, і я вот якраз шмат разоў задумваўся, што наколькі гэта магло б стымуляваць аўтараў і наколькі гэта змяніла б нашае бачанне гісторыі нацыянальнага пісьменства і яго прадстаўленасці ў свеце. Вот, але Злучаныя Штаты тады гэта не Злучаныя Штаты сёння. Сёння это супердзяржава. І вот эміграцыя, яна была і працоўная, і з Беларусі туды ехалі. І ехалі не ад лепшага жыцця, і не надта спадзяваліся на лепшую долю. У нашай Ніве было шмат допісаў. Вот, людзі едуць, шмат было перасцярог, што не так это проста, што падманваюць на розных этапах гэтых перасяленцаў. Былі таксама творы, вершы з тых, хто перабраўся ў Злучаныя Штаты ў пачатку 20-го стагоддзя. У нашай Ніве друкаваліся. Вот як тут былі песні плачы, так і там тыя песні плачы засталіся. І ўсё было не так проста. Дарэчы, вот рэцэнзіі на 2 кнігі выйшлі вельмі хутка, раней нават чым у Еўропе, у Злучаных Штатах. Так украінцы ацанілі песні жальбы Якуба Коласа. Літаральна праз некалькі месяцаў ужо была рэцэнзія у Злучаных Штатах. Вот у 10-м выйшаў, і вот 10-11 ўжо былі рэцэнзіі і ў Львове, і ў Кіеве, і ў Нью-Йорку таксама. А таксама кароткая гісторыя Беларусі «Власта». І гэтыя рэцэнзіі, яны не некія там дзяжурныя, проста некія папулярызатарскія, вот канстатацыя, што выйшлі кнігі добра. Не, яны напісаныя з душой, зацікаўленасцю, хоць это невялікія допісы, аўтарства не пазначана. І яшчэ указана адрес рэдакцыі ў Вільні, колькі гэтае выданне каштуе, як можна яго замовіць. Ну вось вы гаворыце, вы, канешне, вывучаеце той міжкультурны дыялог, які быў. І, канешне, калі перакінуць масток у сённяшні дзень, наколькі важна, каб нашу літаратуру ведалі за межамі нашай краіны. Вось аўтарытэт гісторыі, ён заўсёды працуе. Вот і ў гэтай тэме, пра якую мы вялі гаворку, літаратура нашай Ніве, як яна была прадстаўлена ў ЗША, вот это вот паказвае, што няма тэм выпрацаваных як радовішча. Ёсць можна многае што знайсці. Вот гэтыя кантакты, вот мы заўсёды вывучаючы стасункі, імкнемся зазірнуць як мага глыбей у гісторыю. Вот прыемна, што от мы там сябруем там не з 20-го стагоддзя, а аж 17-го стагоддзя. І гэта вельмі дзейсна і ўплывае. І сёння таксама вот тыя ацэнкі, якія давалі беларускай літаратуры ў Злучаных Штатах Амерыкі, яны сёння таксама гучаць, цікавыя. Вот, і думаеш, ну, у літаратуразнаўстве таксама ёсць канкурэнцыя свая. Ну, не такая, можа, моцная, як у спорце, але вот думаеш, а каб гэтую тэму вот вывучылі не ў Беларусі, а нашыя замежныя даследчыкі, тым больш беларусісты, ну, было б неяк не тое. Ну што ж, гэта, я думаю, толькі пачатак такой цікавай гаворкі, таму што не ўсё мы паспелі сказаць, вот верш вы той не паспелі прачытаць, які вот прынеслі. Гэта іншы напрамак. Вось, ну, часу ўжо няма, і мы будзем заканчваць нашу гаворку. Я нагадаю нашым радыёслухачам, што вось такія цікавыя звесткі пра міжкультурны дыялог, пра нашу літаратуру, заведанне нашай літаратуры за межамі, не толькі пра гэта, а пра нашых пісьменнікаў Мікуліча, Жылку, пра іх новыя знаходкі, іх біяграфіі творчасці. Мы гаварылі з Міколам Валентиновичам Трусам, кандыдатам філалагічных навук, намеснікам галоўнага рэдактара часопіса «Полымя». І, канешне, не магу не назваць таго тых, хто са мной працаваў, гэта Ларыса Мараева і Вольга Груша. Я думаю, сустрэнемся праз тыдзень. Будьце здаровы, усяго вам найлепшага, шчасця і поспехаў.